Пятрусь Броўка. Урывак з паэмы «Голас сэрца». Маці, каб глянуць магла ты вачыма, каб жа ты знала, што ў нас на радзіме. Збожжа ўздымаецца быццам гарою, пчолы на дрэвах за роямі рою. З возерам рэчка, здаецца, гамоніць, жаўра на небе шарготкамі звоніць. Шэпат вішнёвы пры кожнай хаце, кветак вачыма глядзяць сенажаці. Бусел клекоча, сказаць нешта хоча, трактар узбуджана недзе грукоча. І адгукаецца з новай запруды станцыя роўна размераным гудам. Дапытна глядзяць дзяцей вачаняты, большыя ў гнёздах малых птушанят. А на ўзышоўшых нядаўна дубочках быццам хто выразаў спрытна лісточкі. Цераз палеткі, лясы і разлогі ва ўсе канцы свету леглі дарогі. Дзе ж я не ездзіў, а ездзіў багата, бліжэй дарога да роднае хаты. Вольна ў нас дыхаюць вольныя грудзі. Маці, пакутных мы вас не забудзем. Помнілі ў горы і ў радасці помнім, помнік на ўзгорку ля вёскі сягоння. З каменя нашага ён збудаваны. Там стаіце на ім вы, партызаны. Сцяг на тым помніку горда лунае. На ім камандзір, як быццам асае. Побач, нацэліўшы ўдаль аўтаматы, нашыя хлопцы і нашы дзяўчаты. Маці, і ты там хусцінку здымаеш, быццам адтуль на мяне паглядаеш. Погляд вачэй тваіх добра вядомы, ты заклікаеш з дарогі дадому. Мы, кажам маці, былыя салдаты, ворага болей не пусцім да хаты. Сёння імкнёмся насустрач мы зорам, сёння не стрэльбамі ў свеце гаворым. Сэрцамі сэрцы узнімаюць размовы, сёння магутныя нашыя словы. Скрозь над зямлёю праменнямі свеціць. Мір ва ўсім свеце, мір ва ўсім свеце.